Калі Літва зачыніць памежныя пераходы з Беларусю? Хто пагражаў смерцю Латушку і Ціханаўскай? І як беларускія нафтавыя заводы ратуюць Расею ад дэфіцыту бензіну? Цягам на бліжэйшыя гадзіны самыя важныя і цікавыя падзеі серады. Я, Алесь Залеўскі, вітаю шчыра і традыцыйна прашу ўзнагародзіць гэтае відэа лайкам, каб болей людзей пабачыла навіны па-беларуску і без цэнзуры. І пачынаем з пазітыўнай навіны. Еўрапарламент пастанавіў даць сёлетнюю прэмію імя Сахарова за свабоду думкі, у тым ліку беларускаму журналісту Анджею Пачобуту. Разам з ім прэмію атрымала грузінская журналістка Мзія Амаглобелі. Падрабязнасці ў нашага карэспандэнта Алеся Сіліча са Страсбуру. Анджей Пачобут – журналіст і актывіст польскай меншасці з Горадні. Ён быў арыштаваны ў 2021 годзе і адсуджаны на 8 гадоў калоніі строгага рэжыму. Цяпер ягонае імя гучыць у Еўрапарламенце як сімвал нязлобнасці беларусаў. Мы ўпэўненыя, што гэта значна ўмацуе пазіцыю Анджея, што раней ці пазней рэжым будзе вымушаны яго вызваліць. Анджей зрабіўся міжнароднаю фігураю, выбітным палітвязнем, выбітным журналістам, якога ведаюць паўсюль. І я думаю, што трымаць яго ў турме будзе вялікаю праблемаю для рэжыму Лукашэнкі. Падтрыманне Пачобута аб'яднала еўрадэпутатаў з розных палітычных групаў. Польскія прадстаўнікі называюць гэта сігналам, што Еўропа не забывае пра Беларусь. Я лічу, што гэта вельмі важны крок на карысць таго, каб зрабіць беларускую справу вядомаю, зрабіць вядомую справу Анджея Пачобута і давесці да таго, каб рэжым Лукашэнкі нарэшце выпусціў яго на волю. У гэты дзень са сцэны Еўрапарламента тут у Страсбуры упершыню пасля вызвалення выступіў Сергей Ціханаўскі, які сваю прамову прачытаў, але на даволі добрай англійскай мове, разам з жонкай Святланай. Іхныя словы пра надзею, адказнасць і салідарнасць Еўропы дэпутаты сустрэлі апладысментамі. Спадзяёмся, што Пачобут праз нейкі час будзе тут, у Еўрапейскім парламенце, на галоўнай трыбуне, і яму непасрэдна ўручаць дыплом, як гэта сёння зрабілі з Сергеем Ціханаўскім. Еўрадэпутаты таксама падтрымалі новую рэзалюцыю ў справе Беларусі. У ёй патрабуюць вызвалення ўсіх палітвязняў і ў будучыні адказнасці асабіста Лукашэнкі перад міжнародным трыбуналам. Але галоўнае, Беларусь сёння зноў у цэнтры ўвагі Еўропы. Алесь Сіліч, Белсад, Страсбур. З трыбуну Еўрапарламента казалі Святлана і Сергей Ціханаўскія. Фрагменты выступаў вашай увазе. Зараз не час аслабляць ціск. Зараз час ціснуць мацней і патрабаваць большага. Я прапаноўваю падыход з двума накірункамі. Пакуль Злучаныя Штаты сканцэнтраваныя на гуманітарным сцэнары для вызвалення людзей і спынення рэпрэсіяў, я заклікаю еўразвяз заставацца цвёрдымі і прынцыповымі. Дазвольце санкцыям ЗША выконваць сваё прызначэнне, каб ратаваць жыццё людзей. Але санкцыі еўразвязу маюць быць накіраваныя на сістэмныя і незваротныя змены ў Беларусі. У гэтай складанай, патэнцыйна вельмі доўгай гібрыднай вайне перамога дастанецца толькі тым, хто возьме на сябе ініцыятыву. Маё пасланне простае. Еўропе трэба не проста зрабіцца актыўным гульцом. Еўропе трэба зрабіцца актыўным гульцом у Беларусі. Лукашенка хітры выжывальнік, але ён не несмяротны. Перадача ўлады ў Беларусі непазбежная. І да іншых, не менш важных тэмаў. Літва гатовая цалкам закрыць мяжу з Беларусю. Пра гэта па выніках экстраннага паседжання Камісіі нацыянальнай бяспекі заявіла прэм'ер-міністрка Літвы Інга Ругініенне. Распрацоўваюцца і іншыя захады, якія ставяць на мэце спынення правакацыяў з боку афіцыйнага Менску. Падрабязней Валера Руселік. Апошняе літоўскае папярэджанне. Уначы з аўторка на сераду прыпыняў сваю працу віленскі аэрапорт, а памежная служба да 9 раніцы закрывала пераходы на выездзе ў Беларусь у Медніках і Салечніках. Прычына – рэкордная колькасць метэазондаў з кантрабандай, запушчаных з тэрыторыі нашай краіны. Улады Літвы на інцыдэнт адрэагавалі рэзка. Калі зноўку адбудзецца масавае перасячэнне нашай мяжы гэткімі шарамі, мы адрэагуем неадкладна і закрыем мяжу з Беларусю. Саступак Беларусі ў гэтым пытанні не будзе.
Ругініене падкрэсліла, што гэткім чынам Літва пасылае афіцыйнаму Менску выразны сігнал. Маўляў, ніхто на падобнай правакацыі спакойна глядзець не будзе. Плануюцца і іншыя захады, узмацненне адказнасці за кантрабандную дзейнасць, а таксама абмеркаванне з літоўскім бізнесам таго, як тэхнічна перадухіліць траплянне кантрабандных шароў у краіну. Если бы Беларусь хотела, она бы могла контролировать этих контрабандистов. Не секрет, что там, когда мы говорим про контрабанду сигарет и так далее, это напрямую связано с режимом Лукашенко. Агулам гэтым разам у Літву заляцела больше за 200 кантрабандных зондаў. Частка з іх пазней была знойдзеная ў 5 раёнах краіны. Таксама паведамляецца пра 4 затрыманых чалавек. Улады Літвы схіляюцца да версіі, што гэта была скаардынаваная спецаперацыя рэжыму Лукашэнкі. У верасні амаль на 2 тыдні мяжу з Беларусю закрывалі і нашыя заходнія суседзі. Тады польскія ўлады заявілі, што пайшлі на гэты крок з мэтай гарантавання дзяржаўнай бяспекі. Польша тоже показала, что несмотря на экономические потери, мы готовы полностью закрывать, и что они за собой имеют право и возможность закрыть это и показать, что вам будет больно. Хотите кусаться? Будем кусаться. Пры гэтым, падкрэслівае палітолаг, закрыццё мяжы не адзіны інструмент, які ёсць у запасе ў Літвы, а таму афіцыйнаму Менску лепш перастаць выпрабоўваць цярплівасць суседзяў. Валер Руселік, Белсат. Смерць грамадзянкі Беларусі Веры Краўцовай афіцыйна пацверджаная. Бацькі загінулай дзяўчыны атрымалі з Мьянмы дзіўную даведку. У дакуменце на бірманскай мове пазначана, што дзяўчына, якая працавала ў Мьянме, памерла ад сэрцавага прыступу і была крэміраваная 16 кастрычніка. Аднак гісторыя ейнай смерці магла быць звязаная і з крымінальнымі абставінамі. Пра знікненне Веры сталася вядома на мінулым тыдні. Паводле інфармацыі тэлеграм-каналу Мэш, дзяўчына паехала ўладкоўвацца на працу ў Таіланд, аднак затым яна трапіла ў скэм-цэнтр у Мьянме. Сувязь з беларускай знікла 4 кастрычніка. Пасля трагічнага выпадку з Вераю з так званых скэм-цэнтраў у Камбоджы і Мьянме праваахоўнікам у выніку рэйдаў удалося ўратаваць больш за 3,5 тысячи чалавек. Путін адказаў на рашэнне Трампа пакуль адкласці сустрэчу з ім у справе мірнай дамове. Сёння ўначы расійская армія нанесла масаваны удар па ўкраінскіх гарадах. Наймацней пацярпеў Харкаў. Там, паводле мясцовых уладаў, дроны камікадзе трапілі ў прыватны дзіцячы садок. Загінула жанчына, параненыя некалькі дзяцей. Аскепкі пашкодзілі жылыя дамы, аўтамабілі і школу побач. Руслан Ігнатовіч працягне. А ўначы ракетна-дронавую атаку зазналі Кіеў, Запорожжа, Дняпро і шэраг іншых рэгіёнаў Украіны. У Міністэрстве энергетыкі нашай суседкі заявілі, што пад ударам аказаліся цеплавыя і гідраэлектрастанцыі. Па ўсёй краіне дзее графік аварыйных адключэнняў святла і вады. Паводле афіцыйных звестак, у выніку начнога абстрэлу загінулі як мінімум 6 чалавек, сярод іх 2 дзяцей. Разам з тым, сілы абароны Украіны працягваюць біць па вайсковых і прамысловых аб'ектах на тэрыторыі Расіі. У ноч на 22 кастрычніка ЗСУ нанеслі ракетныя удары па некалькіх прадпрыемствах. Ва ўкраінскім генштабе паведамілі, што паразілі бранскі хімічны завод. У тым ліку ракетамі «Storm Shadow». Бранскі завод знакаміты вырабам пораху, выбуховых рэчываў і ракетнага паліва. Неафіцыйна паведамляецца, што для атакі выкарыстоўваліся і ўкраінскія крылатыя ракеты. На фоне ўзмацнення баявых дзеянняў ва ўкраіне прэзідэнт ЗША заявіў, што, цытата, «не хоча марнаваць часу», адказваючы на пытанні пра магчымую сустрэчу з Уладзімірам Пуціным у Будапешце. Паводле NBC News, у Белым доме ўжо некалькі дзён абмяркоўваецца адмена запланаванай сустрэчы з гаспадаром Крамля. Сітуацыя вакол Украіны зрабіла падобны кантакт непажаданым для амерыканскай адміністрацыі.
Парыжскі люр аднавіў працу пасля сенсацыйнага рабавання, якое адбылося некалькі дзён таму. Паводле пракуратуры Францыі, злачынцы вынеслі ювелірныя вырабы на суму каля 88 мільёнаў еўраў. Сярод скрадзенага 9 экспанатаў з імператарскай калекцыі. У тым ліку ювелірныя вырабы, якія належалі Напалеону і ягонай жонцы. Музей быў зачынены на 3 дні. У залях цяпер узмоцнены кантроль і усталёўваюцца дадатковыя сістэмы бяспекі. Кіраўніцтва люру прызнае, гэта найбуйнейшае культурнае злачынства ў Францыі за апошнія дзесяцігоддзі. Руслан Ігнатовіч, Белсат. Маем працяг тэмы абстрэлаў Украіны. Для вас падрыхтавалі эксклюзіўныя кадры ад журналіста з Кіева Максіма Саўчука. У шэрагу раёнаў Кіева сёння блэкаут. Паўсюль працуюць генератары. Станам на 18-ю гадзіну мясцовага часу святла не было ў Падольскім і Абалонскім раёнах. Такіх масавых адключэнняў не было 1,5 гады. Без каментара. Продаж бензіну з Беларусі ў Расею у кастрычніку вырас у 30 разоў у гадавым вымярэнні. І гэта ўратавала расійскі рынак ад дэфіцыту паліва, піша мясцовае выданне «Камерсант». Залежнасць ад беларускага імпарту паўстала праз вайну. Расійскія нафтаперапрацоўчыя заводы аднаўляюцца, у тым ліку пасля атак украінскіх беспілотнікаў. Ці хопіць паліва расейцамі, ці не будзе бракаваць беларусам унутры краіны, высвятляла Юлія Цельпук. У верасні беларускія чыгуначныя пастаўкі паліва ў Расію выраслі шматкроць да 50 тысячаў тонн, цвердзяць крыніцы «Камерсанту». Таннейшае, чым у Расіі, беларускае паліва, аднак праз лагістыку прадаецца на біржах даражэй. Больш дарагое беларускае паліва могуць закупляць буйныя нафтакампаніі для ўласных АЗС. Залежнасць расійскага рынку ад беларускіх паставак будзе зніжацца па меры аднаўлення магутнасцяў айчынных НПЗ. Прагнозы экспертаў «Камерсанту», што максімум паўгода беларускія НПЗ будуць пакрываць дэфіцыт на расійскім рынку. Пры ўмове, што не выйдуць са строю чарговыя заводы. На гэты момант каля 70% прастояў на расійскіх НПЗ вынік атакаў з боку Украіны. Дефицит топлива никуда не делся, и уже в сибирских регионах, в 4 или в 5, я сейчас точно не могу вам сказать, вводят 20 литров в руки, да, не больше, чем 20 литров бензина за одну заправку. Ну, то ограничение на заправку. Параллельно растут цены на бензин в России. Ну, для Беларуси это хорошая новость. Аб'ёмы паставак паліва ў Расію пакуль што не супастаўныя з тымі, якія Беларусь да санкцыяў накіроўвала ва Ўкраіну. У 2021 годзе Украіна закупіла каля 1 мільёну тонн паліва і амаль 3 мільёны тонн дызелю, сукупна бадай 4 мільёны тонн. Цяперашнія пастаўкі ў Расіі, згодна са звесткамі на верасень, мы памножылі на 12 месяцаў, каб пабачыць прыблізны аб'ём за год. Атрымалася агулам каля мільёну тонн. Гэта ў 4 разы менш, чым набывала Украіна. Але калі Беларусь пачне экспартаваць 300 тысяч тонн на месяц, як прасіў напярэдадні расійскі ўрад, то працаваць давядзецца на ўсю магутнасць. Для того, чтобы получать бензин, надо увеличить поставки нефти. Увеличивает поставки нефти, повышает загрузку белорусских нефтеперерабатывающих заводов и для бюджета белорусского, и для самих заводов, и для работников этих заводов. Это, в общем, неплохо. Поэтому в этом отношении Беларусь как бы выигравшая сторона. Ну, как и с 2014 года Беларусь была главным бенефициаром от антисанкций российских. Апроч Расіі, праз яе порты Беларусь пастаўляе нафтапрадукты таксама ў Кітай, Казахстан і Узбекістан. Юлія Цельпук, Белсат. Святлана Ціхановская і Павел Латушка атрымалі пагрозы забойства. Паводле кіраўніка Народнага антыкрызіснага ўправлення, асабістыя звесткі асобы, якая рассылала пагрозы, ужо выяўленыя дзякуючы арганізацыі «Белпол». У сувязі з гэтым спадар Павел даў паказанні ў якасці сведкі ў раённай камендатуры паліцыі Варшавы. Супраць дэмакратычных сіл у Беларусі, дэмакратычных актывістаў, рэжым Лукашэнкі вядзе фактычна адкрытую масштабную вайну. Мэтай гэтай вайны з'яўляецца знішчэнне дэмакратычных інстытутаў, дэмакратычных сіл, але гэтыя пагрозы кіруюцца не толькі ў адрас Святланы Ціхановскай ці ў мой адрас, яны датычаць
шмат каго, хто працягвае змагацца за свабоду для нашай бацькаўшчыны. Я ў якасці сведкі даў адпаведныя тлумачэнні, прадставіў дадатковую інфармацыю, якую я маю. Белпол дапамог у ідэнтыфікацыі гэтай асобы, і гэтыя матэрыялы зараз перададзеныя акружному прокурору ў Варшаве дзеля таго, каб былі прыняты адпаведныя далейшыя працэсуальныя крокі. Важна адзначыць, што гэтая асоба пражывае на тэрыторыі Польшчы, і гэта значыць, што тут юрысдыкцыя Польшчы працуе. Беларускія і расійскія лыжнікі не возьмуць удзелу ў зімовых алімпійскіх і паралімпійскіх гульнях 2026 года ў Італіі нават у нейтральным статусе. Гэтак пастанавіла Міжнародная федэрацыя лыжнага спорту і сноўборду. Гэта таксама азначае, што беларускія і расійскія атлеты, акрамя алімпіяды, прапусцяць і ўвесь сёлетні сезон Кубка свету ў наступных дысцыплінах: лыжныя гонкі, скачкі з трампліна, лыжнае двухбор'е, гарналыжны спорт, фрыстайл і сноўборд. Хоць Міжнародны алімпійскі камітэт і рэкамендаваў разгледзець магчымасць допуску ў якасці нейтральных спартоўцаў, федэрацыя захавала жорсткую пазіцыю. Дадатковы ціск на яе аказалі скандынаўскія краіны. Пагражалі байкотам этапам Кубка свету, калі спартоўцаў з Расіі і Беларусі вернуць на трасы. У аб'ектыве на сёння ўсё. Больш навінаў у нашым тэлеграм-канале, на які вы можаце перайсці праз QR-код на вашых экранах. Ну і інфармацыйны вечар працягваецца. Спадарства чакае студыя «Белсат», якую мы правядзём разам з Вітаўтам Сіўчыкам. Сёння дзень, калі Еўропа, прынамсі, сімвалічна заўважае Беларусь. Палітзняволены журналіст Анджэй Пачобут уганараваны прэміяй Сахарова. А Еўрапейскі парламент прыняў рэзалюцыю ў справе нашай краіны. Спецпасланнік Папы Рымскага рыхтуецца да візіту ў Беларусь. Гэтыя тэмы, сярод іншага, абмяркуем сёння ў студыі «Белсат». Сардэчна запрашаю. Тэмы і цікавыя госці, у тым ліку кіраўнік НАУ Павел Латушка. Таму сапраўды запрашаем. Давайце. Спадарства глядзіць студыю «Белсат». Вітаўт Сіўчык, Алесь Залеўскі. Не паспеў. Не паспеў. Алесь Залеўскі, важце, бывае хутчэйшы за мяне. Ну, але што ж, досвед у журналістыцы, большая, хутчэйшая аператыўнасць. Спадарства, як заўсёды, на пачатку студыі мы просім вас, тых, хто глядзіце нас у Ютубе, калі для вас гэта бяспечна, ўзяць удзел у нашай галасаванцы. І сёння у нас якое пытанне? Сёння у нас пытанне, якое ўжо выклікала вялікія дыскусіі, прынамсі, у Фейсбуку, у сацыяльных сетках беларускіх, але таксама і ў медыях. Сергей Ціханаўскі з трыбуны Еўрапарламента заявіў, што Беларусі неабходна фінляндызацыя, і што, в прынцыпе, нашая краіна можа стаць новай Фінляндыяй. Не ўсё так проста з гэтай з'явай, як фінляндызацыя. Ну і мы пытаемся, ці вы падтрымліваеце заяву спадара Сергея Ціханаўскага. Ёсць розныя варыянты, і самае галоўнае, ёсць варыянт, гэта што такое фінляндызацыя. Так, вось пакуль што і кожны другі амаль што так і прагаласаваў. Зараз, спадарства, патлумачым, скажам так, простымі словамі. Я яшчэ толькі зацытую Сергея Ціханаўскага, які сёння выступаў у Страсбуры. Цытата: «У вас ёсць інструменты, рэсурсы і сіла, каб зрабіць план рэальным. Цяпер ваш выбар, Еўропа. Не падвязіце нас, не так, як мінулым разам. Жыве Беларусь». Гэта Сергей Ціханаўскі казаў адносна таго, што Беларусь гатовая стаць новай Фінляндыяй усходняй Еўропы. Гаворка ідзе пра той перыяд, калі Фінляндыя пасля Другой сусветнай вайны, будучы дэмакратычнай краінай, не інтэгравалася ў прыватнасці ў НАТО, але была часткова як бы залежная, старалася, скажам так, не дразніць камуністаў у Маскве, так? І вось гэта такая была трошкі абмежаваная суверэннасць, але ўсё роўна Фінляндыя мела унутраную свабоду, так, унутры самой краіны, але на міжнароднай арэне паводзілася вельмі асцярожна. І Сергей Ціханаўскі вось таксама ў гэтым сваім пасыле ў Страсбуры казаў пра тое, што Беларусь магла б быць такім мостам, так, паміж Еўропай і Масквою. Ну, вось такое жаданне выказаў былы палітвязень. Мы, уласна, у вас пытаемся, ці вы верыце ў тое, дэ-факто, што Беларусь можа быць такім мостам, так, паміж Захадам і Расіяй, і ці гэта не нейкія такія, ну, не, можа, гэта ўвогуле нават і нерэалістычна. Ну, вось, так, такі варыянт таксама ёсць, што гэта нерэальна. Я бы, можа, нават сказаў, што 7 год вот пры
Владимир Макей, калі быў міністрам замежных справаў, і гэтай лібералізацыі, беларусізацыі, можа, трошкі нагадвалі сітуацыю Фінляндыі. Ёсць важнае адрозненне. У Фінляндыі гаспадарства, нягледзячы на тое, што гэта дзяржава, якая старалася не дразніць Савецкі Саюз, там была ўнутры дэмакратыя, там грамадства свабодна развівалася. Гэта не тое самае, што пры рэжыме Лукашэнка. Але заставалася залежным ад Савецкага Саюзу, не магла ўваходзіць у НАТО і Еўразвяз. Але што не ўваходзіла таксама сацыялістычны блок. Гэта не была сацыялістычная дзяржава. Ну і ў выніку ўвайшла ў Еўразвяз у 95-м годзе. А недаўна і ў НАТО. Так што можа так, можа і гэта і наш лёс гаспадарства. Вось мы гаворым пра еўрапейскі парламент. Вядома, што там сёння ўганаравалі беларускага палітвязня Анджэя Пачобута, прадстаўніка польскай меншасці. Ён атрымаў прэмію імя Андрэя Сахарова. Разам з ім узнагароду таксама прысудзілі грузінскай журналістцы Мзіі Амаглобелі. Але гэты дзень у Страсбуры стаўся перадусім беларускім яшчэ і таму, што ўпершыню адно за адным з галоўнай трыбуны еўрапейскага парламенту выступілі і Святлана Ціханаўская, і ейны муж, былы палітвязень Сергей Ціханаўскі. І яны заклікалі Еўропу не стамляцца ад Беларусі, ні ў якім выпадку не даваць Лукашэнку нават ценю легітымізацыі. Падрабязнасці ўжо зараз даведаемся ў нашага корэспандэнта Алеся Сіліча, які працаваў сёння ў Страсбуры. Алесь, добрый вечар, вітаю вас і раскажыце, калі ласка, што гучала сёння ў сценах еўрапейскага парламента. Добрый вечер, коллеги, добрый вечер, шановные глядачи. У своей промове Светлана Тихановская назвала Еўрапарламент аплотам еўрапейскай дэмакратыі і падзякавала дэпутатам за тое, што яны працягваюць адрозніваць беларускі народ ад рэжыму Лукашэнкі. Асабліва моцна прагучала ейная фраза пра тое, што Еўропа не баіцца дыктатараў і не схіляе перад імі галавы. Тихановская закликала парламент падтрымаць новую рэзалюцыю ў справе Беларусі і патрабавала вызвалення ўсіх палітвязняў ды ўзмацнення ціску на рэжым. Яна падзякавала Еўропе за падтрыманне журналістаў, згадаўшы сярод іншых і Белсад. І ўпершыню публічна назвала Лукашэнку па-англійску кульгавай качкай, то бок палітычным няўдачнікам-перасідэнтам. Так і сказала lame duck, кульгавая качка. Алесю, можна пытанне? Вось ты сказаў, што Святлана Ціханаўская падзякавала з трыбуны Еўропе, так, за тое, што яны адрозніваюць, што Еўропа адрознівае беларусаў ад рэжыму Лукашэнкі. Але санкцыі пры гэтым анансаваліся уніфікаваць. Быў анонс пра тое, што санкцыі супраць Расіі будуць уніфікаваныя і датычна Беларусі. Ці пра гэта штосьці гаварылася? Ну і бо тут гэтыя санкцыі будуць біць па звычайным беларусам. Ну, докладную такую фразу я не памятаю, але я думаю, что мы даведаемся падрабязнасці. Завтра в Брюсселі открываецца чарговы саміт кіраўнікоў дзяржавы, будзе абмяркоўвацца пытанне 19-го пакету, таму думаю, што пытанне уніфікацыі таксама будзе паднята. Пакуль жа так, давайте выпустим выказванне, якую сёння Олег запісаў. Так, еўрадэпутат Марыюш Камінскі, дэпутат ад партыі «Закон і справядлівасць» ад Польшчы. Давайте паслухаем ягонае сведчанне. Жадных компромисов. Без компромисаў. Рэжым павінен пасці, а Лукашенко быць зрынуты. Ён павінен пачаць баяцца і зразумець, што ягоныя гульні нікога больш не ўражваюць. Са Святлану на трыбуну выйшаў Сергей Ціхановскі, ён сваю прамову чытаў, але даволі добра па-англійску, што даволі шмат людзей здзівіла. Распавёў пра гады за кратамі, адрэзанасць ад інфармацыі пра тое, што без вызвалення проста не дажджыў бы да канца тэрміну. І падкрэсліў, Еўразвяз павінен дзеяць рашуча, павінен стаць актыўным гульцом у Беларусі, каб краіна не апынулася канчаткова ў руках Пуціна. Сёння ўпершыню мы прымалі ў еўрапарламенце сям'ю Ціханаўскіх. Упершыню слухалі Сергея пасля ягонага вызвалення. Гэта падзея, якая паказвае, што Еўропа не забывае пра Беларусь. У кулуарах еўрадэпутаты азначалі, што выступленні Ціханаўскіх былі самай эмацыйнай часткай гэтага сесійнага дня ў Страсбуры. Сёння беларускі дзень у Страсбурзе. Шмат падзеяў. Калі еўрапейскі парламент, вялікапаловая арганізацыя круціцца вакол беларускай тэмы, ну гэта добра, гэта файна. Сёння шмат радасных падзеяў. Мы гэта чакалі. Пачобут стаў уладальнікам прэміі Сахарова.
і гэта яшчэ адна магчымасць прыцягнуць увагу да Беларусі і да праблемы палітвязняў, якая баліць і крываточыць. Для Европейского Союза делать какие-то уступки режиму, это был бы сигнал, что режим и дальше может брать в заложники белорусских людей и таким образом шантажировать тот же самый Европейский Союз. Ты развітайся. Под конец дня депутаты Европарламенту падтрымалі рэзалюцыю ў справе Беларусі. 458 галасоў за, 18 супраць, 84 ўстрымаліся. Усяго удзел у галасаванні ўзялі 560 депутатаў. Дакумент заклікае узмацніць ціск на Лукашэнку, падтрымаць грамадзянскую супольнасць і працягваць палітыку санкцыяў супраць рэжыму. Але галоўнае, што сёння пра Беларусь у Страсбуры гаварылі не як аб праблеме, а як аб надзеі. Один з депутатаў адзначыў, Беларусь не мусіць заставацца турмой, а мусіць зрабіцца раўнапраўным партнёрам. І ў канцы дадам, Светлана Тихановская скончыла свой выступ па-беларуску і заклікала нашых суайчыннікаў не складваць рук, а працягваць барацьбу за дэмакратыю і вольную Беларусь. Ну і ейнае параўнанне Лукашэнкі з кульгавай качкай запомніцца шмат якім депутатам, думаю, надоўга. Калегі. Так, Алесю, дзякуй табе вялікі. Ну і так, чакаем твоіх заўтрашніх уключэнняў. Заўтра, так, як ты і сказаў, што не менш важны дзень будуць вырашацца ў Еўропе. У тым ліку лёс 19-го пакета санкцый, які, магчыма, будзе гарманізаваны з не толькі Расіяй і Беларусю. З намі на сувязі быў Алесь Сіліч, карэспандэнт са Страсбуру, а ў нашай студыі з'явіўся Павел Латушка, лідар Народнага антыкрызіснага ўправлення і намеснік кіраўніка аб'яднанага пераходнага кабінету. Добрый вечар. Добрый вечар, вітаю вас. Спадар Павел, 450 дэпутатаў, усяго 560 браў удзел у галасаванні, абсалютная большасць падтрымала рэзалюцыю ў справе Беларусі. Напэўна, цяжка знайсці нейкую справу, якая аб'ядноўвала ўсіх бы еўрапейскіх палітыкаў ад лева да права, а Беларусь аб'яднала. Дзень Беларусі ў Еўропе, дзень Беларусі ў Страсбургу. Сёння сапраўды палітычны дзень, які прымеркаваны беларускай справе. Гэта звязана не толькі з прыняццём рэзалюцыі Еўрапейскага парламента, але таксама з тым, што Анджэй Пачобут, які з'яўляецца героем, я думаю, для нас, беларусаў, і героем для палякаў, атрымаў узнагароду, самую прэстыжную узнагароду Еўропы, прэмію Сахарова. І вельмі важна, што гэта аб'ядноўвае еўрапейскіх палітыкаў. На гэта мы працуем на тое, каб не было разлому, каб быў вельмі моцны пераказ Лукашэнку, які і прапісаны ў рэзалюцыі Еўрапарламента. Я хацеў бы падзякаваць усім чальцам групы па супрацоўніцтву з Беларусю. Мы 2,5 тыдні таму атрымалі праект гэтай рэзалюцыі і працавалі. Мы перадавалі свае прапановы, нас слухалі, і ў выніку мы бачым таксама шмат рашэнняў, якія ўпісаны ў гэты дакумент. Важна, што Еўрапейскі парламент чарговы раз падкрэслівае: Лукашенко не прэзідэнт. Лукашенко не прэзідэнт, ён не абраны, ён самапрызначаны чалавек, які ўзурпаваў уладу ў нашай краіне. Важна, што прызнаюцца як важныя інстытуты аб'яднаны пераходны кабінет, офіс Светланы Тихановскай і Коордынацыйная рада, таксама абраны орган. І гэта прапісана ў рэзалюцыі. І падтрымка будзе не толькі дэмакратычным інстытутам, але і грамадзянскай супольнасці, незалежным сродкам масавай інфармацыі. Важна, што ставіцца для мяне асабіста. Вы ведаеце, наколькі шмат высілку мы робім да таго, каб Лукашенко быў прыцягнуты да адказнасці, што ў рэзалюцыі утрымліваецца заклік падтрымаць урад Літвы ў пытанні адказнасці Лукашэнкі і яго паплечнікаў за злачынствы супраць беларускага народу, за злачынства агрэсіі, за дэпартацыю украінскіх дзяцей. Гэта вельмі важны дакумент. Хтосьці скажа, чарговая паперка. Ну, я ведаю гэту крытыку. Ведаеце, я калісьці, калі прымалася чарговая рэзалюцыя Еўрапарламента, скаментаваў гэта так: калі б узяць усе рэзалюцыі Еўрапейскага парламента і каб Еўрапейская камісія, Еўрапейская служба знешніх дзеянняў, як выканаўчыя структуры Еўрапейскага Саюза гэта бы рэалізавалі, то мы былі б ужо ў Беларусі. Але вось адзін момант. Скажу шчыра, апошнія мае сустрэчы ў Брюсселі паказваюць, што еўрапейскія чыноўнікі спасылаюцца пры дыскусіі ў нас з намі на дакумент Еўрапейскага парламента. Так што гэты дакумент будзе мець уплыў на стратэгію Еўрапейскага Саюза. І гэта вельмі важна. Але разам з тым, спадар Павел, чаго не хапае ад рэзалюцыі, ад дэкларацыі да ажыццяўлення пэўных пастулатаў? Ну, F-35 не хапае. Ну, слухайце, давайте будзем рэалістамі. Я заўсёды кажу пра гэта. Можна купіць F-35, але ці купіць нам Еўропа? Не купіць. Якія інструменты ёсць сёння ў Еўропе? Яны, на жаль, абмежаваны. Яны моцныя, але яны абмежаваны. Абмежаваныя інструменты гэта якія? Гэта ізаляцыя, непрызнання дыктатара, бо ён не выканаў ніякіх стандартаў падчас выбараў. Гэта санкцыйныя
патэнцыйны ціск, гэта ціск на рэжым Лукашэнкі, гэта таксама прыцягненне яго да адказнасці і падтрымка адначасова дэмакратычнага грамадства. І калі да гэтага ёсць воля, у гэтым ёсць стратэгія, як бы доўга гэта не было. Мы змагаемся што? З нейкім там, не ведаю, чалавекам, які не мае сілы, моцы, слабым чалавекам. Не, мы змагаемся з магутнай рэпрэсіўнай машыны, састаўнікам Масквы. Гэта цяжка, гэта складана. Яшчэ цікава, паглядзіце, 5 гадоў мы вытрымалі. Што з намі робіць рэжым? Гэта беспрэцэдэнтна. Я з усёй павагай да апазіцыі, якая змагаецца дзесяцігоддзі. Я шчыра гэта ад усяго сэрца кажу. Паглядзіце, што за апошнія гады робіцца. Лукашенко выкарыстоўвае ўсе метады во адкрытую. Вайна супраць дэмакратычных інстытутаў грамадзянскай супольнасці. Такога не было ніколі. І пры гэтым мы выстаялі. Мы выстаялі 5 гадоў, і мы працягваем сваю працу. Я перакананы. Хочаце верце, не верце. Я чалавек, які марыць. Гэтая мара збудзецца. Мы на яе працуем, мы дойдзем да выніку. Павел Павлович, але вот раз вы ўжо прыгадалі так захады рэжыма, як вы кажаце, супраць палітычных дзеячаў, эміграцыі, так, і ваш гэты выпадак цяпер, па якой вы крымінальнай справе так сведкам праходзіце пагрозы, не будзем распытваць дакладна, хто гэта, што гэта за асоба, якая вам пагражала смерцю, і спадарні Ціханаўскай вы не можаце, відаць, пра гэта і сказаць, але што з Мельнікавай і Котавым? Не тое, што там можа новае ў следстве, але прынамсі за гэты час, бо это ўжо таксама, кажаце, 5 год. Тут уже паўгады прайшло, так, ад Мельнікавай знікнення. Ці у вас штосьці змянілася, ці у вас надышло некае лепшае разуменне таго, што здарылася са спадарняй Анжэлікай? Я атрымаў, як я інфармаваў вас, адказ ад Нацыянальнай пракуратуры Польшы ў справе следства па незаконнаму пазбаўленню свабоды Анжэлікі Мельнікавай, і таксама атрымаў адказ на мой запыт у Міністэрства ўнутраных спраў, у Міністэрства замежных спраў Польшы адносна знікнення Анатолія Котава. Што тычыцца Анжэлікі Мельнікавай, на жаль, пракуратура падкрэсліла толькі адное, што і спецслужба, і пракуратура робіць усе магчымыя намаганні дзеля таго, каб усталяваць месца знаходжання Анжэлікі Мельнікавай. Інфармацыі ніякай няма. Але вы лічыце, яна не ў Беларусі? Слухайце, трапляе розная інфармацыя, можа спекулятыўнага характара. Нават ставіцца пытанне, ці сапраўды яна яшчэ жыва і здаровая. Я бы вельмі хацеў. Але 6,5 месяца ўжо няма ніякай інфармацыі. Это таксама пытанне, да? Пытанне да рэжыму. Ці ён трымае яе ў руках, ці што зрабіў он з ёй. З іншага боку, справа Анатолія Котава, тут таксама, я думаю, нам важна зразумець, што, на жаль, міжнародная абарона дае нам магчымасці бараніць сабе ад чаго? Што тая краіна, якая дала вам міжнародную абарону, ніколі вас не выдасць. Таксама не выдасць тыя краіны, якія падпісалі адпаведную Жэнеўскую канвенцыю. Але юрысдыкцыя вось у гэтым кантэксце краіны, якая выдала вам дакументы міжнароднай абароне, уже не распаўсюджваецца на трэцяй краіны. Калі трэба дапамагчы знайсці асобу, шукаць гэтую асобу, тут, на жаль, вось у гэтым канкрэтным сітуацыі я атрымаў адказ ад Міністэрства ўнутраных спраў Польшы, яны не маюць юрысдыкцыі займацца справамі пошуку Анатолія Котава на тэрыторыі Турцыі ці на тэрыторыі іншых краін. Анжэліка Мельнікава іншая справа, яна грамадзянка Польшы. Таму Польша можа ажыццяўляць гэтыя дзеянні. Вось гэта нам трэба браць пад увагу. Так прапісана ў міжнароднай канвенцыі. На жаль, гэта нават не рашэнне нацыянальнай Польшы, міжнароднай канвенцыі. Мы ставілі гэтае пытанне ў мінулы панядзелак падчас рабочай сустрэчы з прадстаўнікамі 12 міністэрстваў Польшы, якая была зарганізавана ў МЗС Польшы. Спадар Павел, вяртаючыся да рэзалюцыі, якую сёння прыняў Еўрапейскі парламент у справе Беларусі, вядома, там ёсць непрызнанне Лукашэнкі, што ён не з'яўляецца ніякім прэзідэнтам, ёсць таксама заклік вызваліць усіх палітвязняў, расследаваць смерці палітзняволеных за кратамі, але ёсць таксама пэўныя такія заклікі, ну, скажем так, якія маглі б паспрыяць беларускай эміграцыі ў Еўрапейскім звязе. Там гаворка пра тое, каб нацыянальныя ўрады ў прыватнасці прымалі беларускіх уцекачоў, давалі дакументы, каб былі лепшыя умовы. Ведаем, што не ў кожнай краіне Еўрапейскага звязу з гэтым добра. На вашу думку, вось тут, у канкрэтна такім пытанні, ці ёсць нейкі шанец, каб ад дэкларацыяў нацыянальныя ўрады розных дзяржаваў пераходзілі да дзеянняў? Так, сапраўды, гэта вельмі важная праблема, і гэта праблема ў фокусе ўвагі ўсіх нашых дэмакратычных інстытутаў, таксама і кабінета, і Коордынацыйнай радзе. Ёсць люксембургскія рашэнні ў рамках парламенцкай асамблеі Савета Еўропы, якія былі фактычна прыняты ўсімі краінамі-членамі Савета Еўропы. Тое, што Еўрапейскі парламент заклікае нацыянальныя ўрады кіравацца менавіта таксама такім падыходам, гэта важна. Але, на жаль, гэта знаходзіцца ў кампетэнцыях нацыянальных урадаў. Вельмі часта нацыянальныя ўрады прыкрываюцца слушна альбо неслушна, абгрунтавана, неабгрунтавана, тут мы можам дыскутаваць, але ўсё ж такі ў
больш ступені абгрунтавана пытаннямі бяспекі. Калі мы учора чуем з вами, што прэм'ер Польшы заяўляе 8 чалавек затрымана, які рыхтавалі дыверсіі на тэрыторыі Польшы, калі міністр, які адказвае за дзейнасць спецслужбы, гаспадар Семаняк, кажа, што з пачатку года 55 спробаў дыверсіі на тэрыторыі Польшы, і калі ў гэта таксама, на жаль, час ад часу замешаны грамадзяне Беларусі, гэта ўплывае на прыняцце рашэнняў па пытаннях бяспекі. Мы пераконваем нашых партнёраў, трэба раздзяляць рэжым і беларускае грамадства. Беларускае грамадства гэта не Лукашенко, гэта не рэжым. Стаўленне сёння да беларусаў павінна быць іншае, чым да рускіх. Таксама, якія падтрымліваюць у большасці вайну, якія падтрымліваюць Пуціну. Беларусы не падтрымліваюць вайну, не падтрымліваюць Пуціна. Гэта метадычная штодзённая праца з пераменным поспехам. На жаль, з пераменным поспехам, але адмовіцца ад гэтага. І кожны дзень я падпісваю нейкі ліст з просьбай уладкаваць на праграму Каліноўскага, ці вырашыць пытанне легалізацыі ў Арменіі, у Грузіі, у Польшы. Кожны дзень мы змагаемся за кожную асобу. І шмат ініцыятыў. Гэта ж не толькі Народны антыкрызісны ўправленне, кабінет, шмат ініцыятыў на гэта працую. Ну, нам трэба змагацца за кожную і кожную. Але, на жаль, я яшчэ раз кажу, пытанне нацыянальнай бяспекі вельмі часта становіцца вышэй ад вырашэння тых праблем, які хвалююць нас, беларусаў. Можа, толькі вот ад гэтых праблемаў нашых надзённых, бо тут падымемся вышэй, тут пытаецца Мішэль у нашым чаце трансляцыі, што там з планам Сергея Ціханаўскага, гледзячы з якім, ну, паводле апошняга ягонага плана, Беларусь мае быць як Фінляндыя і фінляндызацыя Беларусі. Мы аналагічнае пытанне задаем у нашай ананімнай апытанцы, ці падтрымліваюць яны фінляндызацыю Беларусі. Складанае пытанне, што в прынцыпе гэта азначае, так і амаль палова не ведае, так і галасуе. Гэта што такое, спадар Павел, а вам не здаецца, што фінляндызацыя Беларусі гэта трошкі абніжэнне планкі, скажам так, нашага змагання, умоўна, вашага змагання? Бо тут была Беларусь у Еўразвяз, Беларусь у НАТО, а фінляндызацыя гэта такая Беларусь трошкі так 7 год пры Владимире Макеі жывым. Вот, я думаю, што правильно было бы спытацца ў Сергея Ціханаўскага, чаму і набраў менавіта Фінляндыю як прыклад для будучай Беларусі, чаму б не. Я не гатовы тут дыскутаваць. Да, я думаю, што лепш, калі вы запросіце Сергея, і ён растлумачыць. Важна, што была гэтая магчымасць выступіць і Сергею, і Светлане Ціханаўскай. Гэта якраз таксама моцнае пасланне еўрапейскіх парламента, што яны падтрымліваюць дэмакратычныя сілы Беларусі. Калі мы паглядзім на гісторыю Фінляндыі, на сённяшні стан Фінляндыі, ну гэта добры прыклад, чаму бы не? Гэта даволі добры з пункту гледжання сацыяльна-эканамічных вынікаў, сацыяльнага забеспячэння людзей, бяспекі, яны з'яўляюцца членамі НАТО, яны з'яўляюцца членамі Еўрапейскага Саюза. Добры, але ці рэалістычны? Слухайте, мы павінны ставіць мэты. Калі мне зараз вось пытаюць, якая павінна быць стратэгія дэмакратычных сілаў у гэтай сітуацыі, мы шмат дыскутуем. Я выступаў на берлінскім форуме ў панядзелак з вялікай прамовай, адкрываючы канферэнцыю па Беларусі, якую зладзілі ўсе фонды, палітычныя фонды, партыйныя палітычныя фонды нямецкага Бундестагу і падтрымліваючы партыю ў нямецкім Бундестагу. Я сказаў, што калі Лукашенко хоча вялікую здзелку, а ён хоча, ён гэта праартыкуляваў. Ён сказаў, я хачу вялікі дзіл, вялікую здзелку за Злучанымі Штатамі Амерыкі. Хачу, каб за гэтым сталом, ось, ну, даслоўна за гэтым сядзела яшчэ і Урсуля ван дер Лайнен, ну, умоўна, да, Еўрапейскі Саюз. То калі ён гэтага хоча, ён павінен зразумець адную рэч, што ён павінен спачатку мець гэтую здзелку з беларускім грамадствам, з беларусамі, бо ён хоча над нашымі галавамі зноў-такі дамовіцца з еўрапейцамі і з амерыканцамі. Апошнія сустрэчы мае ў Парыжу разам са Светланай Ціханаўскай, у Брусэлі, у Берліне, тое, што я казаў, у Страсбургу паказваюць, што еўрапейцы не бачаць ніякіх відавочных зменаў у палітыцы Лукашэнкі з пункту гледжання масавых рэпрэсій унутраных і знешняй агрэсіі, падтрымкі агрэсіі супраць і таксама гібриднай агрэсіі супраць Еўрапейскага Саюза. Таму на сённяшні дзень няма ніякага апетыту у еўрапейцаў мяняць сваю палітыку адносінах да Лукашэнкі. Але цікава, што пачынае даваць сігналы сам Лукашенко. І ўпершыню, о брава, Лукашенко прызнае на нарадзе з Церцелем, з Турчыным, з кіраўніком сваёй адміністрацыі, хто там яшчэ, Вальфович, в крутым Вальфович, дзяржсекретар Совета бяспекі, што праблема ў санкцыях, што санкцыі ўплываюць на эканоміку. Памятаеце, да гэтага быў Турчын у яго з дакладам, і Турчын скаментаваў, што да Беларусі прылятаюць чорныя лебедзі у эканоміку Беларусі. Я, правда, хацеў бы сказаць Александру Генрыхавічу, Александр Генрыхавіч, ты, калі дакладваў гэтае пытанне, ведаю яго асабіста, чалавеку, які перад сабой сядзеў, ты павінен зразумець, што перад табой сядзіць
чорная варона з вусамі. І з прычыны гэтай чорнай вароны з вусамі усе гэтай чорнай лебедзі. Ты не зможаш ратаваць эканоміку Беларусі, пакуль гэта чорная варона не зменіць унутраную рэпрэсіўную палітыку. І еўрапейцы гэта разумеюць. І нам сёння важна сказаць, што, першае, вялікая здзелка. Окей, але спачатку здзелка з беларусамі. Вызвалі ўсіх, спыні ўсе рэпрэсіі, дэкрыміналізуй грамадска-палітычнае жыццё, спыні экстэрытарыяльны пераслед. І можам, кожны з гледачоў можа дадаць у каментарах, што яшчэ павінен зрабіць Лукашенко. Спор, Павел, літаральна апошняе пытанне. На мінулым тыдні агенцыя Reuters паведамляла, што амбасадар Беларусі пры Ватыкане Амбразевіч, якога вы таксама, напэўна, добра ведаеце. Ну, сябравалі нават. Так, нават з сям'ёй сябравалі. Ну, власна, ён нібыта сустракаўся з заходнімі амбасадарамі ў Парыжы, вось там лабіяваў нейкія пытанні для рэжыму. На вашу думку, ці гэта можа мець нейкі эфект? Ці сапраўды ў рэжыму што? Я вам раскажу, што яны пытаюцца. Хадакі пайшлі ад Лукашэнкі ў некаторыя еўрапейскія сталіцы. Напрыклад, Берлін нам гэта не пацвердзіў, а іншая сталіца пацвердзіла з такім пытаннем. Што вы чакаеце ад нас, што мы павінны зрабіць, дзеля таго, каб вы знялі санкцыі? І я сказаў вельмі высокапастаўленаму палітыку, і так было і ў Парыжы, і ў Берліне, і ў Брюсселі. Я сказаў, вы ведаеце, што яны павінны зрабіць? Ён павінен дамовіцца з грамадствам. А дамовіцца з грамадствам, ну, як бы гэта слова не гучала супярэчліва, гэта перадусім зрабіць тое, што мы зараз з вамі пералічвалі. Вызваліць людзей, спыніць рэпрэсіі. Светлана Ціханаўская сёння агучыла ў Страсбургу нашу стратэгію кабінета, што амерыканцы, і дзякуй ім, працуюць над вызваленнем палітзняволеных, Еўрапейскі саюз трымае ў сваіх руках залатую акцыю. Гэта залатая акцыя, гэта самы моцны санкцыйны пакет. І вось еўрапейцы выкарыстаюць гэту залатую акцыю толькі тады, калі Лукашенко сапраўды пойдзе на значныя змены ва ўнутранай палітыцы і знешняй агрэсіўнай палітыкі. Ён павінен гэта зразумець. Уже яна ёсць, гэта сфармаваная прапанова умоўная? Конечно, мы разаслалі ўсім буйнейшым краінам-членам, нашым сябрам у Польшы, у Літве, у Германіі і іншым краінам Еўрапейскага Саюза гэтую прапанову. Спадар Павел, дзякуй вялікі, што сёння завіталі ў студыю Белсат. Часу замала. Намеснік кіраўніка аб'яднанага пераходнага кабінету, лідар народнага антыкрызнага ўправлення быў госцем студыі Белсат. Закладнік рэжыму Александра Лукашэнкі Анджэй Пачобут, журналіст, дзеяч польскай меншасці ў Беларусі, узнагароджаны прэміяй імя Сахарова за свабоду думкі. Рашэнне было прынятае сёння кіраўнікамі палітычных групаў і старшынёй Еўрапейскага парламенту Робертай Мецалей. Разам з Пачобутам прэмію атрымала грузінская журналістка Мзія Амаглобелі. Анджэя Пачобута намінавалі на прэмію імя Андрэя Сахарова за свабоду думкі яшчэ 10 верасня. З адпаведнай ініцыятывай выступіла група дэпутатаў Еўрапейскага парламенту, еўрапейскія кансерватары і рэфармісты, у якую сярод іншых уваходзіць польская партыя «Закон і справядлівасць». Анджэй Пачобут, польска-беларускі журналіст і грамадскі дзеяч, крытык аўтарытарнага рэжыму Александра Лукашэнкі і палітычны вязень. Шмат гадоў ён змагаецца за свабоду слова і грамадзянскія правы ў Беларусі. Пачобут быў лаўрэатам шматлікіх узнагародаў, у тым ліку прэміі Гран-прэс і прэміямі Сэржію Віеры ды Мэлу. Журналіст неаднаразова апісваў беззаконне рэжыму Лукашэнкі. Нягледзячы на пастаянныя рэпрэсіі і арышты, Пачобут паслядоўна абараняў свабоду слова, правы чалавека і роўнае стаўленне да нацыянальных меншасцяў. У 2011 годзе яго судзілі за артыкулы, якія крытыкавалі дыктатара. У сакавіку 2021 года Пачобута зноў арыштавалі. У 2023 годзе яго прысудзілі да 8 гадоў зняволення ў калоніі строгага рэжыму. Цяпер ён утрымліваецца ў Новаполацку, у адной з самых жорсткіх калоніяў у Беларусі. Amnesty International і іншыя праваабарончыя арганізацыі прызналі яго вязнем сумлення, а рэпарцёры без межаў неаднаразова патрабавалі ягонага вызвалення. Ізаляваны, адрэзаны ад свету, пазбаўлены кантактаў з сям'ёй і медычнай дапамогі. Нягледзячы на хранічную хваробу, зазнаўшы фізічнае і псіхалагічнае катаванні, Анджэй Пачобут застаецца верным сваім каштоўнасцям – свабодзе, праўдзе і салідарнасці. Ён – сімвал незалежнай журналістыкі і грамадзянскай адвагі. Ягоная жыццёвая гісторыя – сведчанне барацьбы за асноўныя правы чалавека перад абліччам аўтарытарызму і прыклад салідарнасці з тымі, чые галасы спрабуюць заглушыць. Мы патрабуем ягонага вызвалення.
І чакаем на волі Анджея Пачобута і іншых палітвязняў, у тым ліку нашых калегаў. Тут бы я хацеў таксама ў эфіры яшчэ падзякаваць асабліва еўрапейскай дэпутацыі ад Польшчы Маўгажаце Гасеўскай, бо ведаю, што яна тытанічную працу прыклала для таго, каб уласна Анджей Пачобут атрымаў прэмію імя Андрэя Сахарова. Ну і ідзем да наступнай нашай тэмы. У гэтыя выходныя Беларусь... Зрэшты, эта тэма ўжо сёння гучала з Паўпавычам. Беларусь наведае кардынал Кляудзіо Гуджэротці. Беларусы ведаюць яго як былога апостальскага нунцыя ў нашай краіне. Цяпер ён мае вышэйшы сан, бо кардынал і адказвае за ўсходнія цэрквы. А нагода прыезду папскага пасланніка 100-гадовы юбілей пінскай дыяцэзіі. Кляудзіо Гуджэротці возьме ўдзел у двухдзённых святкаваннях у Пінску і Берасці. Што да палітычных сустрэчаў, мяркуецца, што Гуджэротці можа спаткацца з прадстаўнікамі ўладаў, у тым ліку і з Лукашэнкам. З 2011 до 2015 года Кляудзіо Гуджэротці быў апостальскім нунцыем у Беларусі. Таксама ён прыязджаў у нашу краіну і сустракаўся з Лукашэнкам як пасланнік папы рымскага ў снежні 2020 года, а ўлетку 2023 наведаў Буцлаўскі фэст. Візіт высокага ватыканскага дыпламата запланаваны на фоне працягу палітычных рэпрэсіяў, у тым ліку супраць каталіцкіх святароў. Гэтак у турмах застаюцца айцец Анджэй Юхневіч, асуджаны на 13 гадоў калоніі, цяжкахворы ксёндз Генрых Акалатовіч, асуджаны на 11 гадоў, а таксама польскі манах Гжэгаш Гавал, абвінавачаны ў шпіянажы. Усе гэтыя духоўнікі прызнаныя палітвязнямі. До нашага эфіру долучаецца тэолог Наталья Васілевіч, прадстаўніца ініцыятывы «Хрысціянская візія». Спадарня Наталья, добрый вечар. Вітаю вас. Сёння вось акурат каталікі адзначаюць дзень памяці святога папы Яна Паўла II, і ў нас у эфіры таксама тэма звязаная з апостальскай сталіцай і з Беларуссю. Кардынал Кляудзіо Гуджэротці мае прыехаць у Беларусь, гавораць, што сустрэнецца не толькі з вернікамі, але хутчэй за ўсё і з Лукашэнкам, з узурпатарам. На вашу думку, што прагучыць на гэтай сустрэчы, улічваючы якія рэпрэсіі, скажем так, якія рэпрэсіі стасуюцца адносна касцёла ў Беларусі? Я думаю, такая сустрэча будзе мець публічнае вымярэнне і таксама перамовы, скажем так, за сталом перамоваў без допуску журналістаў, і гэта будуць дзве розныя гісторыі. На мой погляд, тэма палітвязняў на пастаянна гучыць, і яна будзе гучаць, і я думаю, што будуць перадавацца спісы нават з канкрэтнымі імёнамі з боку святога пасаду пра тых людзей, якія ў першую чаргу павінны быць вызвалены, і я павінна падкрэсліць, што Ватыкан часта гаворыць пра гуманітарны складнік падобнай місіі, і што вызваленне датычыцца павінна не проста там святароў каталіцкіх, што было б лагічна, што свае за сваіх заступаюцца, але будзе датычыцца людзей, якія знаходзяцца ў найбольш уразлівай пазіцыі, хворых, састарэлых і гэтак далей. Людзей, калі двое бацькоў сядзяць і маюць непаўнагадовых дзяцей. І я думаю, што гэта будзе першасныя пытанні, якія будуць датычыцца вось гэтых размоваў з Лукашэнкам. Другое пытанне, і тут ужо Кляудзіо Гуджэротці будзе выступаць не як спецыяліст па Беларусі, не як прадстаўнік святога пасаду, ось у такіх палітычным кантэксце, але як кіраўнік накірунку па ўсходніх каталіцкіх цэрквах, таму што перарэгістрацыя вельмі балюча ударыла па беларускай грэка-каталіцкай царкве. Так, вядома, што прынамсі на Берасцейшчыне ніводную парафію не перарэгістравалі. Ёсць таксама праблемы і ў іншых гарадах. Так, на Берасцейшчыне не перарэгістравалі пакуль ніводнай парафіі, ёсць праблемы ў шэрагу парафій, у тым ліку Менскай парафіі і адной з парафій. І калі ў Менску яшчэ можна пытанне вырашыць, грэка-каталікі змогуць хадзіць у іншую парафію, то што рабіць на Берасцейшчыне, куды вернікі будуць хадзіць, дзе яны будуць маліцца? Гэта вялікае пытанне. І другое пытанне, што перастае існаваць рэлігійнае аб'яднанне беларуская грэка-каталіцкая царква, таму што не хапае, банальна не хапае парафій
геаграфіі для таго, каб усталяваць такое рэлігійнае аб'яднанне. І гэта вельмі балючы удар па беларускай грэка-каталіцкай царкве, увогуле па хрысціянскай супольнасці ў Беларусі, я б так сказала, таму што беларускія грэка-каталікі, здаецца, іх не так шмат, але яны выконваюць вельмі важную функцыю сацыяльную, культурную, палітычную, і мне здаецца, што гэта пытанне будзе гучаць, і тут ужо кардынал Гуджэроці будзе выступаць менавіта як адказны за гэты накірунак. Я хочу таксама звярнуць вашу увагу і прачытайце на хрысціянскай візіі, вот якраз падчас нашага эфіру хрысціянская візія апублікавала гэты матэрыял пра тое, што з 13 па 15 кастрычніка у Ватыкане праходзіла канферэнцыя пра удзел касцёла ў дыпламатыі, у дыпламатычных высілках. І там прысутнічаў Амбразевіч, Юрый Амбразевіч, амбасадар рэжыма Лукашэнкі ў Ватыкане. І адно з пытанняў, якое разглядалася, было пытанне ўзаемадзеяння святога пасаду з аўтарытарнымі рэжымамі. І прагучала меркаванне пра тое, што меркаванне, нават такая важная заява з боку ватыканскай дыпламатыі, што ўзаемадзеянне з аўтарытарнымі рэжымамі з'яўляецца стратэгічным выбарам, таму што часам застаецца апошняй магчымасцю не камунікаваць з гэтымі рэжымамі толькі праз святы пасад. І прыводзіўся ў прыклад дээскалацыя стасункаў паміж ЗША і Кубай і роля святога пасаду ў гэтым працэсе. Таму я хацела б за некалькі дзён, можна сказаць, за 2 тыдні да прыезда кардынала Гуджэроці ў Менск з дыпламатычнай місіяй адбылася вось такая канферэнцыя, дзе святы пасад адказаў на частае пытанне, чаму святы пасад маўчыць у выпадку аўтарытарных рэжымаў, не выказваецца жорстка засуджэннем гэтых рэжымаў і іх палітыкі, і нават рэпрэсіўнай палітыкі. І гэты адказ прагучаў, таму што гэта стратэгічны выбар, і гэта наўмысна робіцца, свядома робіцца для таго, каб захаваць магчымасць неяк мяняць сітуацыю, неяк уплываць на сітуацыю ўнутры краіны. Тое, што Ватыкан, у прынцыпе, хацеў бы рабіць з Беларусі, уплываць на сітуацыю, шукаць шляхі хоць нейкага мінімальнага хаця б уплыву. Спадарня Наталя, ну вось давайте я бы хацеў бы і спыніцца менавіта на гэтым гісторыі са спадаром Амбразевічам, бо так, была канферэнцыя, пра якую вы кажаце, а перад гэтым так быў зліў у заходніх медыях пра тое, што наш беларускі амбасадар у Ватыкане, ён рассылае лісты еўрапейскім паслам. Не тое, каб наш, але фармальны амбасадар. Так. І рассылае лісты з просьбай аб сустрэчы з еўрапейскімі пасламі, каб ты абмелі санкцыі, каб нейкі дыялог пачаць. Пры гэтым мы ведаем спадара Амбразевіча па ягонай ранейшай працы і рыторыцы ў Жэневе, у міжнародных арганізацыях. Гэта была такая вельмі цвёрдая антызаходняя рыторыка, часам агрэсіўная, часам там на мяжы з абразамі. Наколькі вы бачыце магчымую эфектыўнасць працы гэтага пасла, так і супрацоўніцтва ў дадзеным выпадку з Ватыканам? Так, па-першае, скажу пра ААН. Для ААН, у прынцыпе, антызаходняя рыторыка – гэта мейнстрим, я б так сказала, таму што большасць краін свету, якія маюць свае прадстаўніцтва ў Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў, яны крытычна ставяцца да заходняга свету, да нейкай такой заходняй гегемоніі, гэта часта абмяркоўваецца, таму тут спадар Амбразевіч быў рэальна ў такім мейнстріме вось гэтых пасяджэнняў Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, дыскурса, які там звычайна прыняты. Другое пытанне, як бы ён робіць усё лагічна. Калі ён зараз знаходзіцца як амбасадар у Ватыкане, ён адпаведна робіць сваю дыпламатычную працу, стараецца выйсці на кантакт з заходнімі дыпламатамі, з заходнімі ўрадамі, нейкім чынам лабіяваць інтарэсы рэжыма і выходзіць з изаляцыі. То бок ён усё робіць, да яго пытанняў няма. І гэта нават я лічу, што ў пэўным сэнсе гэта пазітыўны крок, інакш за што яму плацяць зарплату, калі ён гэтым не займаецца, правільна? І сама магчымасць камунікацыі з амбасадарамі іншых краінаў, мне здаецца, это даволі такая пазітыўная з'ява. Ён можа, безумоўна, прасіць усё, што заўгодна, прапановаць усё, што заўгодна, дзяліцца з якой заўгоднай інфармацыяй. Але той факт,
што мы атрымалі гэтай злівы, гэта атрымала дэмакратычны рух злівы, гэта значыць, што цяпер так не працуе, што ёсць толькі адзін цэнтр нейкі, да, які рэпрэзентуе рэжым, і там спадар Амбразевіч адзіны прадстаўнік Беларусі, з якім дыпламаты будуць весці сур'ёзныя размовы. Ёсць іншы цэнтры, ёсць аб'яднаны пераходны кабінет, ёсць офіс Святланы Ціханаўскай, і адпаведна усе дыпламатычныя місіі, дзе б яны не знаходзіліся, заходнія дыпламатычныя місіі, яны вельмі актыўна супрацоўнічаюць з дэмакратычнымі сіламі, безумоўна кансультуюцца пры прыняцці тых ці іншых крокаў, напрыклад, нават пры прыняцці рашэння пра сустрэчу з амбасадарам Амбразевічам, і таксама, магчыма, кансультуюцца пра змест таго, што яны павінны былі яму перадаць ужо з боку дэмакратычных сіл, і гатовыя у пэўным сэнсе адстойваць вось гэтую парадак дня беларускіх дэмакратычных сілаў, беларускага грамадства перад прадстаўніком рэжыма. І я лічу, што гэта вельмі пазітыўнае развіццё, і насамрэч любая камунікацыя падобнага кшталту, яна прадугледжвае неабходнасць фармуляваць сваю пазіцыю, адкрыта пра нешта гаварыць, пра нешта на штосьці намякаць. І я думаю, што на сённяшні дзень, паколькі адсутнічаюць сапраўды каналы непасрэдна камунікацыі, да, акрамя адзіны канал камунікацыі — гэта рэпрэсіі. От рэпрэсіямі рэжым Лукашенка, з рэпрэсіям супраць беларускага грамадства, супраць дзеячоў у дыяспары, Лукашенка спрабуе даносіць нейкія свае патрабаванні, свае меркаванні да заходняга свету і да беларускага грамадства таксама. Спадарня Наталья, літаральна паўхвілінкі застаецца эфіру. Я одно пытанне толькі хачу задаць. Арцыбіскуп Станеўскі таксама быў з дэлегацыяй у Рыме і перадаў запрашэнне папу Льву XIV наведаць Беларусь. На вашу думку, ці збудзецца мара беларускіх каталікоў? Я думаю, што аднойчы абавязкова збудзецца. Не ведаю, ці будзе гэта папа Леў, ці будзе гэта ўжо нейкі наступны папа, але я думаю, што гэтая мара абавязкова збудзецца. І я спадзяюся, што гэта адбудзецца ў дэмакратычнай Беларусі, якую хутка мы будзем мець на сваёй зямлі. На гэтай аптымістычнай ноце ставім кропку. Наталья Васілевіч, тэолог, прадстаўніца хрысціянскай візіі, была ў нашым эфіры. Гаспадарства, яшчэ каб паспець напрыканцы эфіру, чым жывуць рэгіёны, распавядзем у нашым традыцыйным аглядзе ў партнёрстве з БГ Медыа. У тыктоку ўжо 250 тысяч праглядаў набрала відэа, дзе беларуская бухгалтарка і блогерка распавядае, як падатковая прычапілася да яе пасля пакупкі кватэры. Маўляў, прычынаю паслужылі ўсяго 7 лішніх рублёў. 7. Была камеральная проверка после покупки квартиры. У меня превышение расходов над доходами было на 7 рублей. 7 рублей. То есть там какие-то уже автоматы стоят, роботы? Смотри, у нас есть такая, есть камеральная проверка. И если твои расходы превышают твои доходы за последние 10 лет на сумму больше, чем 1500 базовых величин, значит, где-то есть доход, с которого ты что-то не заплатил. Ну, слушай. Триггерами для камеральной проверки зачастую становится там покупка квартиры, машины, приобретение крупное приобретение, назовем это так. Вот. И начинается смотреть. Как только у тебя появляется движимое и недвижимое имущество, ты становишься интересен. Да, если у тебя нет уплаты налогов и подтвержденного дохода. Начнем с этого. Ну, калі няма, то тоже цікавы, бо становішся дармаедам. Добра. Класічна ўжо для беларускіх статетак жанр. Гэта паказваць, што робіцца з дарогамі ды дварамі. Чарговы такі ролік апублікавала Магілёўка. Яна скардзіцца, што камунальнікі ўжо некалькі месяцаў вядуць раскопкі ў ейным двары, які ператварыўся ледзьве не ў балота. Дарэчы, некаторыя каментатары запыталіся, навошта людзі выкладаюць такія відэа ў тыкток, на што адна з карыстальніц адказала, што менавіта так зараз і трэба звяртацца, каб дзяржаўныя органы пачалі працаваць. Скажите, пожалуйста, а сколько еще месяцев ждать, пока вот эти раскопки на Шмидта не прекратятся с этими трубами? Дороги нет вообще, куда идти вообще неизвестно. Там все перекрыто. Когда эти раскопки прекратятся? Это уже идет 3-й месяц. Вся грязь в доме, вся. Гаспадарства, трошечки яшчэ далей такога, можна сказаць, абсурду ад чыноўнікаў у Жлобінскім раёне. Надоечы адкрывалі новую экасцежку. А на цырымонію запрасілі мясцовых старшынь райвыканкаму і савету дэпутатаў. Традыцыйнага пераразання стужкі, што праўда, не было. Замест гэтага
перад пачаткам сцежкі паставілі пні, а на іх паклалі яловыя лапкі, якія чыноўнікам трэба было урачыста перасекчы. Пасекчы, так. Вось нам таксама, бачыце, складана уявіць, давайте паглядзім, як это адбывалася. Возьмите топоры и на счет раз, два, три рубите вверх. Можно перерубать, да? Да. На счет три. Все топоры очень острые, у Валентины Васильевны с первого раза получилось. Спасибо. Открываем. Пусть это вид знаком начала. Начало нового маршрута, новых открытий, новых шагов навстречу лесу. Добро пожаловать на тропу. А чаму просто шлагбаум не аднесці? Ну няхай лепш ялінкі ламаюць, чымся лёсы людзей, так? Да. Таму гэта не самае горшае, што ёсць цяпер у Беларусі. Так, падсумуем коротка наше пытанне. Ціханаўскі заклікаў захад да фінляндызацыі Беларусі. Ці вы за? Што варта перадусім падкрэсліць? Так, асноўным за 32%. Нереально лічаць при этом 21%, то бок бальшыня за фінляндызацыю Беларусі. Ну і толькі 40% не ведаюць, што гэта такое. На пачатку праграмы яшчэ было 45%. А таму наш кароткі з табой спантанны лікбез меў сэнс. Так, спадарства, дзякую, што былі з намі, што нас глядзелі. Я думаю, што пытанне фінляндызацыі яшчэ уздымем у наступных эфірах, калі, канешне, гэта не ўсё не занадта тэарэтычна гучыць. Сёння для вас у студыі працавалі Алесь Залеўскі. І Вітаўт Сіўчык, калі ласка, лайк. Калі эфір быў добры, калі кепскі, то дайце хаця б анонсам, авансам для заўтрашняга. Зычым добрага вечара. Пакуль.